ні один малюнок. Доброї раніці, сябри. Ого, який у вас безпорядок. І ніяка не добра, гэта раніца. Привітання, Настя. Ми з Касі без настрою, бо малявали і нічого не атрымалася. А що за спешка? Чому з самої раніці? Тому що вчора загулялися і не зробили завдання для нашої заячої школи. Лесик, і ти так само? Не познаю тебе. Ну так, я звичайно усё загадзя раблю, а тут забив. Ну нічого, з ким не буває. А давайте я вам допомогу. О, давай, Настя! Тільки спочатку треба стол розчистити. Усьо на смітник. Ти гэта серйозно? Що такого? Сапсаваная папера і ось пустая пластикова бутилька. Куди ж їх яще? На перапрацоўку вядома, каб прыроду захаваць. Сапраўды, я так само так лічу. Усё, што можна скарыстаць яшчэ раз, трэба перапрацаваць. А што можна зрабіць са скамечанай паперы? Много чаго. Напрыклад, паперу для газет і часопісаў, А яшчэ кардон, упаковачную паперу для крамаў, пакеты. кантэйнеры. Усяго й не пералічыць. Сапраўды много чаго. А з пластикових бутылек што зрабіць можна? Таксама шмат карысных рэчаў. Так, нават мэблі для дачы. Ого! Дык куды ж гэта ўсё несці? На перапрацоўчыя фабрыкі ці заводы? Навошта? Гэта ж далёка. Хіба ты не бачыла скрыні з надпісамі «Для паперы» ці «Для пластыку»? Ой, бачыла! У нашым двары такія стаяць. Вось туды мы вашу сапсаваную паперу і непатрэбны пластык і закінем. Гэта мы ўратуем лясы і карысныя выкапні ад заўчаснага знішчэння. Здорово! Так прыемна быць карысным для прыроды. Настя, пакуль ты будзеш нам дапамагаць з маляваннем, мы хутенька ўсё тут збяром і вынесем у двор. Вось і малайцы. Толькі адкажыце, а што мне маляваць? Возера, у якое ўпадае рака. Так, гэта наше заданне па прыродазнаўстве. Добра, ну тады я пачынаю. І мы таксама. А вы, сябры, пакуль мульцік паглядзіце. Ага. Вось і ўсё. Ваше заданне па прыродазнаўстве гатова. Ух ты, як прыгожа! Ага, вельмі. У нас бы так ні завошта не атрымалася. Дзякуй табе, Настя, за дапамогу. Калі ласка, сябры. А чаму менавіта возера і раку? Таму што мы зараз праходзім водныя басейны і ўласцівасці вады. Цікава, і пра што ж вы даведаліся? Пра тое, што рэкі заўсёды цякуць з больш высокіх мясцін у нізкія. І часам яны ствараюць азёры і далей не цякуць. Але часцей за ўсё возера гэта толькі запоўненая вадой нізіна, з якога рака бяжыць далей. І ведаеш, Настя, куды яна зрэшты-рэшт прыбягае? У мора? Правільна! Ой, ты таксама ведаеш. Так, мы гэта вывучалі. А моры перацякаюць у акіяны. Так ствараецца сусветны водны басейн. Слухайце, выходзіць, акіяны таксама азёры, але вялікія, так? А што, можна і так сказаць. Толькі вада ў іх не прасная, як у звычайных азёрах, а салёная. А, дарэчы, чаму? На гэта пытанне навука яшчэ шукае дакладны адказ. Але мяркуюць, што соль у моры і акіяны таксама прыносяць рэкі. Як гэта? Рачная ж вада не салёная. Гэта толькі здаецца, бо солі ў ёй так мала, што яе не чутно. А ў такіх вялікіх басейнах, як моры і акіяны, за доўгія мільёны тысячагоддзяў вада столькі разоў выпарвалася, што соль стала адчувацца. Зразумела. Малайцы, падрыхтаваліся на выдатна. Цяпер мы цалкам гатовыя да заняткаў і можам паглядзець мульціка. Добра, глядзім. А вось вы ведаеце, якое свята адзначаюць сёння японскія дзеці? Не, а якое? Называецца яно Сіці-го-сан. Сіці – гэта 7, го – 5, а сан – 3. І што ж гэта ўсё абазначае? Гэта свята тых дзетак, якім у гэтым годзе споўнілася 3, 5 ці 7 гадоў. Ух ты, яго можна назваць агульным днём нараджэння. Так,
У гэты дзень на вуліцах японскіх гарадоў і вёсак можна ўбачыць многа святочна апранутых дзетак. А ў якія строі? Дзяўчынкі у нацыянальных рознакаляровых кімано, а хлопчыкі у хакама. Гэта таксама нацыянальны мужчынскі касцюм. Цікава, а чаму менавіта 3, 5 і 7 гадоў? Таму што гэтыя ўзросты лічацца ў Японіі важнымі этапамі на шляху да даросласці. Хлопчыкі лічацца самастойнымі ў 5, а дзяўчынкі ў 7 гадоў. Вось так самастойныя! Чулі, сябры? Калі вам споўнілася 5 і 7 гадоў, вы ўжо дастаткова дарослыя. Па японскіх мерках. А 3 гады? А 3 гады? Таксама важны этап як для хлопчыкаў, так і для дзяўчынак. Пераход ад узросту немаўляці да дзіцяці. Напэўна, для дзяцей наладжваюць вельмі вясёлае свята. Так, у гэты дзень выконваюць усе іх жаданні. Усе, любыя. Ну, у разумных межах, вядома. А, значит, не любыя. Уяўляю, колькі б усяго нажадала Кася, калі б была японскай дзяўчынкай. Ого-го, нават не сумнявайцеся. О, давайте усе разам павіншуем японскіх дзетак, у каго сёння свята Січіго-сан. І пажадаем ім Усяго самага найлепшага. Ну а зараз яшчэ адзін мультфільм. А цяпер давайте гуляць. Давайте у што? Узнайдзі 5 адрозненняў. А ты ўжо карцінкі падрыхтавала? Вядома. Ну так будете? З задавальненнем. І вы, сябры, шукайце адрозненні разам з намі. А калі што, падказвайце. Вось такія 2 карцінкі. Здаецца, яны абсалютна аднолькавыя. А вось і не. Глядзіце уважліва. Я бачу першае адрозненне. Праўда, якое? Аблокі над галавой хлопчыкаў рознай формы. О, сапраўды. Малайчына, Настя. 4 засталіся, шукай. А зараз я хачу сам. Прычоскі аднолькавыя, вароты таксама. Не бачу. А я бачу. Ух ты, і што? Зірніны ўсмешкі хлопчыкаў. А, на одной картинце зубки видать, а на другой не. Так і ёсць. Яшчэ 3. Усё. Збярыся, Лесік, ты зможаш. А я зноў магу адказаць, нават двойчы. Ды што ж такое? Дык што, мне не казаць? Кажы ўжо, што з табой такой зоркай рабіць? На рукаве аднаго хлопчыка палоска белая, а ў другога жоўценькая. Правильно, выдатна, Настя. А другое адрозненне? Паглядзі на красоўкі. У аднаго язычок ёсць, а ў другога не. Якая ты уважлівая, малайчына. Засталося апошняе адрозненне. Усё, усе маўчыце, я сам. Добра, маўчым. Так, гляджу на ўсе вочы і... Бачу! Ну, нарэшце. У адной елкі ствол ёсць, а другая нібы ў паветры вісіць. Правильно, вы ўсё адгадалі, як і нашы гледачы. Праўда, сябры? І за гэта вам належыць мультфільм. Вось і ўсё на сёння, сябры. Наша перадача падышла да завяршэння. Наперадзе насычаны дзень. Мы жадаем вам поспехаў. Школьнікам выдатных адзнак. А тым, хто ходзіць у дзіцячыя садкі, цікавых заняткаў. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! Каб зарадзіць вас новай порцыяй вясёласці. Можам.